Христос народился. Славим Мои дорогие парафіяне, умилованные у Христе Пану браты и сестры, уже другую неделю мы переживаем после урочистости нараджения Пана, и Слово Божие вертае нас вось до початку, и мы прослухали Евангелие от Яна, пролог Слова, да, на початку было Слово, Слово было у Бога, и Богом было Слово. Это тое Слово, праз якое Господь ствараў весь свет, и оно сталося телом, поселилось между нами. Сын Бога пришел до нас и ёсць з нами, и мы повинны открывать у своим особистым житті и вогуле у свете присутность Бога. Яна скрыта, яна недоступна кожному человеку в сенсе того, что кожны можа доткнуться этого слова живого. Праз розум людскі Бог дае магчымасць пазнаць сябе кожнаму чалавеку, нават атэісту. Але калі рэч ідзе пра веруючага чалавека, то тут супрацоўніцтва з ласкаю, з благаславенствам, з супрацоўніцтвам самого Бога. Чалавек супрацоўнічае з Богом. І таму распачну пропаведь з другога чытання, якое мы праслухалі сёння, з кнігі, з паслання апостола Паўла да эфесцаў. Вось адчытваць у сабе у сваім асабістым жыцці гэтыя словы апостола, да, які кажа: «Благаслаўлёны Бог і Айцец нашага Пана Езуса Христа, які благаславіў нас у Христе усяким духовным благословленнем на небесах». Вы услухайтеся ў гэтыя словы. Павел апостол прославляя Бога Айца, что нас, детей Божьих, христиан, Бог благословил у своим Сыне усяляким духовным благословлением. Что это означает на небесах? Да? Что Бог своим детям дае усялякую дапамогу звышнатуральную, праз якую мы, як дзеці Божыя, можем уваходзіць у глыбіні вечнага жыцця, тайны Божыя. Чаму Езус у прастаце прамаўляў у прыпавесцях, і многія яго не разумелі? Нават апосталы кажа: «Пане, растлумач нам гэту прыпавесць». Хоць Езус вельмі проста казаў, да? Езус потым асвячае іх сэрцы і розум, каб яны пазнавалі, супрацоўнічаюць з Езусам і яго навучні. «Пане, раскажы, растлумач нам, да? Бог нам тлумачыць свае таямніцы». І мы, дзеці Божыя, павінны ў сабе адкрываць вось эту таямніцу Божага выбранства. Не ўзвышацца ў некай там такой пышы, у ганорах, да, што возьму я дзіця Божие, значит, я тут такі важны. Наадварот, у пакоры з удзячнасцю, да, праслаўляць Бога за то, што Бог мяне паклікаў. Разумееш, калі ты маеш у сабе веру у Бога, то Бог тебе кліча ў вечнасць. Ты ўжо адказаў, калі ты супрацоўнічаеш з верай, то ты ўжо Богу сказаў: «Да, Боже, я хочу быть твоим дзіцём, я хочу супрацоўнічаць з тобой». Поверьте, нават многія хрышчаныя яшчэ не сказалі Богу так. Іх пахрысцілі ў дзяцінстве, там пры нейкіх абставінах жыццёвых, але яны асабіста яшчэ не далі Богу адказ, таму што не супрацоўнічаюць з Богом. Нема веры. Іх нема веры. Вялікая колькасць хрысціян у свеце не азначае, што мы ўсе веруючыя. Не, это великая праца чалавека. І мы павінны адкрываць у сабе вось гэта скарб духоўнага благаславенства, якім Бог нас адарыў як дзяцей Божых. Увага, это моцныя словы. Бог выбраў нас у Езусе перад стварэннем свету. Уявіце сабе, што Бог, як інжынер таго, што ён ствараў зямлі, неба, там, космоса, всяго, і чалавек, як узвышае, як самае прыгожае стварэнне Божае, да, на зямлі, ствараў, ён гэта запраектаваў. Перад стварэннем свету чалавека ён ужо бачыў, да, у праекце як сваіх дзяцей, як свой образ,
перад тым, як ствараў свет. Ён стварыў свет, а потым чалавека і кажа: цешся і радуйся з таго, што я табе даў. Так? Але для чаго Бог нас запраектаваў? Не для таго, каб мы свае душы загубілі і сказалі д'яблу так, але для таго, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад ім. Павел кажа. То есть, маё дзяцінства Божае, яно мяне абавязвае супрацоўнічаць з ласкай Божай. Трываць у Божай любові, няспынна трываць у Божай любові, адкрываць у сабе образ Божы, адкрываць у бліжнім образ Божы. Шанаваць другога чалавека. Мы з дзецьмі сёння разважалі, і не толькі з дзецьмі, але і з дарослымі, я падымаў фігурку Езуса і паказваю. Слова, якое стварала ўсё, Езус, не? Слова, якое стварала ўсё, які нас стварыў, прыйшоў і жыве сярод нас. І дзе я магу адкрыць Бога? У сабе і ў іншым чалавеку. Вядома, што я розумам сваім магу многае асягнуць, я магу стварэнне здумаць, но ёсць абсалют, ёсць найвышэйшы разум, который гэта ўсё ствараў. Але гэта можа быць толькі інтэлектуальная такая, знаеце, практыка. Паразмышляў і пакінуў. Але адкрыць у сабе Божае дзяцінства, верыць у Бога, да, это іншае. І таму Ян, апостол, сёння ў Евангеліі кажа, тым, хто прыняў яго, прыняў Слова Божае, якое прыйшло ў нас у свет, Езуса, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. І я ўжо жыву на гэтай зямлі, я ведаю маё прадназначэнне. Я ведаю, для чаго я цярплю, для чаго я хварэю, для чаго працую, для чаго я павінен змагацца, таму што Гасподзь падрыхтаваў мне вечнасць. Маё благаслаўленне, тут на зямлі, тое, што я атрымоўваю для неба. Я не проста тут на зямлі жыву. Для неба. Ён прадвызначыў нас, далей святы Ян апостол кажа, для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста паводле упадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі. Бог хоча, каб мы наследавалі яго. Конечно, сёння мы назіраем такі ўзрост тэхналогій, сучасных тэхналогій у сферы IT сёння, бачыце, сёння ўжо робаты даюць інтэрв'ю, і да чаго чалавек асягнуў у галіне навукі, тэхнікі, розных галінах. Але абсалютна сярод гэтага ўсяго не хватае простых рэчай. Не хватае любові, не хапае разумення. Бо калі ў чалавека злая воля, то гэтыя тэхналогіі яны будуць разбураць, яны будуць нішчыць. Злая воля чалавека – это катастрофа. Ну, Бог даў такі патэнцыял чалавеческаму розуму, і чалавек, бачыце, да чаго дайшоў сёння. Але ніколі не можна ні тэхналогіі, ні іншага ставіць над чалавекам. Усё павінна служыць чалавеку, потому што чалавек – образ Божы. І што з гэтага, калі мы создадзім вось такі, знаеце, такім IT-планету, дзе ўжо чалавеку там мала што трэба будзе рабіць, і думаць мала трэба будзе рабіць, то што мы тады будзем тут рабіць на зямлі, калі робаты будуць за нас усё рабіць? А мы, самае галоўнае, страцім вечнасць. Мы загубім свае душы. Усё павінна служыць, і робаты, і тэхніка павінна служыць чалавеку, а не замяняць чалавека. Калі мы гэта благаславенства Божага ў сабе не адкрыем, то мы жывём безбожна і імкнемся, да чаго мы імкнемся, нават у развіцці. Это можа закончыцца катастрофай. Таму нельга чалавеку адыходзіць ад гэтага благаславенства, адкрываць у сабе Божае дзяцінства, духоўны свет, разум чалавеческі, яшчэ раз паўтараю, это дар Бога, але нельга губіць душы, нельга загубляць духоўнае жыццё, надо яго адкрываць, таму што толькі духоўнае жыццё мае ўплыў на маё сэрца, на маю душу. Калі я адкрываю Божую любоў, Божую ласку, то ён мяне змяняе, і тады мой розум працуе ў добрым напрамку,
Я не маніпулірую светом, не маніпулірую людзям, а да чаго-то ідзе такім чынам. У каго будуць грошы, хто будзе ва ўладзе, да, і той будзе выкарыстоўваць тэхналогіі супраць чалавека. Паверце, не будзе это для нас добро, калі возьмуць у рукі ўладу тыя, хто ад Бога далёк. Такім чынам збліжаемся да канца. Вось. Таму, мои дарагія Божыя дзеці, адкрываем у сабе вось это духоўнае благаслаўленне, якім Господь нас адарыў. Цаніце дар веры, трымайцеся Божай ласкі. У прастаце сэрца кленчым перад яселькамі і просім той мудрасці Божай, каб ва ўсіх гэтых тэхналогіях не страціць душу сваю. Аминь.